Добрый день. У эфире Белсату «Зона свободы». У студии я, Алена Тиханович. Працэс пайшоў. Гэтак некалі казаў апошні генсек ЦК КПСС, першы і апошні прэзідэнт СССР Михаил Горбачёў. Днямі яму споўнілася 85 гадоў. Менавіта ён стаяў на пачатку працэсу, які прывёў да краху камуністычнай сістэмы і савецкай імперыі. Гарбачоўская перабудова і сённяшняя Беларусь – гэта тэма чарговай перадачы «Зона свабоды». Гарбачоў – вызваліцель ці нявольнік абставінаў? Як адліга робіцца вясной? І ці варта апазіцыі супрацоўнічаць з уладай? У перадачы таксама удзельнічаюць мае калегі Юрый Дракахруст, Сергей Навумчык, а на сувязі з Менску Валер Карбалевіч. Таксама у сённяшняй праграме. Голос народа. Як вы ставитеся до Михаила Горбачева? Не он правил, а жена его правила. Вот и все. Контрапункт. Лидер громадянской кампании «Говори правду» Андрей Дмитриев про уладу и оппозицию. А як могуць рэфарматары, пра якіх я казаў, нарошчваць сілу, каб сапраўды ўплываць на уладу? Азбука свободы. Сергей Дубовец про жыццё у спыненым часе. Сёння літара Б і эсэ на тэму «Як бараніцца». І улоў Сеціва. Што хвалявала беларускі інтэрнэт на гэтым тыдні. Юрый, звычайна людзі ацэньваюць палітычных дзеячоў па тым, пераможца ён ці не пераможца. І калі згадаць бліжэйшых лідараў да Гарбачова, іх фактычна ўсіх, як кажуць, выносілі. Андропаў, Чарненка. Гарбачоў быў першы прэзідэнт СССР, які пайшоў на пенсію. Вот падпісалі белавежскія пагадненні, ён, як кажуць, ля разбітага карыта. Вот як бы вы сказалі, у такім масавым усведамленні, ён можа быць з кім? Ён пераможца ці ён той, хто прайграў? Я бы сказал так, як палітык, безумоўна, ён прайграў. З-пад яго, як вы правильно сказали, просто выцягнули стул, выцягнули крэсла. Вот ён прыйшоў як лідар, а сышоў, так бы мовіць, прагнаны. Але сапраўды, калі глядзець на яго як на гістарычную постаць, то я бы сказаў, што ён выйграў. Ці, прынамсі, свет выйграў дзякуючы яму, бо ён быў і пачынальнікам, і актарам, так бы мовіць, дзеячом, які, кажучы, высокім штылем прынёс вызваленне народам, якія складалі Савецкі Саюз. Валер, на вашу думку, якой была мэта гарбачоўскіх рэформаў? Умацаваць сістэму кіраўніком, якой ён быў, зрабіць яе больш моцнай і эфектыўнай, або ўсё ж такі прывесці да яе адмены? Зразумела, Гарбачоў ставіў задачу умацаваць сістэму, зрабіць яе больш эфектыўнай, больш гнуткай, больш адаптаванай да таго часу. Таму што для яго было відавочна, што Савецкі Саюз паступова ідзе ў стадыю крызісу. І трэба было выратоўваць гэтую савецкую сістэму. Але калі пачаліся рэформы, то высветлілася, што гэтая сістэма нерэфармуемая, што гэты будынак настолькі гнілы, што варта было да яго датыкнуцца, ён пачаў развальвацца. У выніку атрымаўся вынік зусім процілеглы таму, на які разлічваў спачатку Михаил Горбачёў. Так у гісторыі бывае. Спадар Валер, а яшчэ такое пытанне. Як вы думаеце, што было для яго імпульсам? Як вы кажаце, вось тое, што гэта сістэма такая зношаная, чаму, скажем, не было імпульсам выступ апазіцыі? Апазіцыі, як вядома, апазіцыйнай партыі тады ў СССР не было. Былі толькі дысідэнты. Што яго прымусіла? Ён, як чалавек больш маладой генерацыі, чым іншыя чальцы палітбюро савецкага, ён больш прыслухоўваўся да таго, што кажуць маладыя эканамісты, інтэлектуалы. Ён наведваў іншыя краіны і бачыў, што СССР адстае, што навукова-тэхнічны прагрэс і савецкая эканоміка несумяшчальная адно да другога. То бок ён быў больш адкрыты да тых глубінных працэсаў, якія адбываліся і ў краіне, і ў сусвеце. І таму ён разумеў, што трэба нешта рабіць.
Ну вось паспрабаваў нешта рабіць. Юрий, ваш каментар. Вот можа лідар сам па сабе пайсці на рэформы, калі да гэтага яго не падштурховая, скажем, апазіцыя? Это в кантэксце беларускай безумоўна можа, тэмы цяпер. безумоўна можа, бо ведаеце, тут як бы справа не столькі вот такой артыкуляванай, як бы вызначанай апазіцыі, бо так бы мовіць заднім лікам вось зараз варта прыгадаць, што тады на пачатку перабудовы, перад перабудовай, ну, сапраўды адбыўся крах камуністычнай ідэі. І думка, што мы ў тупіку, што так жыць нельга, яна насамрэч была ў мазгах як дысідэнтаў, гэтак і чальцоў палітбюро. Яны адчувалі, што вот ёсць нейкі тупік. І в этом сэнсе Гарбачоў, ён як бы, ну, па меншай мере, гэтыя думкі былі шырока распаўсюджаныя. І в этом сэнсе тое, што вот этот імпульс Гарбачова быў падхоплены значнай часткай грамадства, што, уласна, ён і спарадзіў, як бы, пэўным сэнсе апазіцыю, ну, вот это механізм. В этом сэнсе, ну, калі браць такія гістарычныя аналогіі, ну, скажем, Людовік XVI склікаў генеральныя штаты таксама не таму, што нейкая апазіцыя ад яго гэта патрабавала. Ну, вот было адчуванне, што надо что-то рабіць такое, што не рабілі дзесяцігоддзямі. Сергей, і ваша рэакцыя. Вы згодны, што да зменаў было гатова і палітбюро, і што яно гэта ўсведамляла таксама? Лена, вы мяне лічыце старым ці маладым чалавекам? Ну, прынамсі, вы ж гарбачоўскую эпоху добра Вы мяне памятаеце. лічыце чалавекам старым ці маладым? Я вас лічу равеснікам. Равеснікам, аб'ектыўна. Так. Вот я недавно с здзіўленнем вызначыў, што я зараз на 3 месяцы старэйшы, мне 54 гады, чым Гарбачоў, калі ён быў абраны генсекам. Перад гэтым Чэрненка, які пайшоў у лепшы свет, якога вынеслі нагамі ўперад, ён быў на 20 гадоў старэйшы. У Гарбачова перад ім было 20 гадоў абсалютна спакойных і пэўных. У яго была сапраўды ўлада большая, чым у цара ў свой час. І я не згодны з Юрам, што члены палітбюро адчувалі вось гэты крызіс камуністычнай ідэі. Яны абсалютна былі адданыя камуністычнай ідэі, як, між іншым, і Гарбачоў. Пачытайце ягоныя выступы 86-го, 87-го, 88-го года. Тое, што крызіс быў эканамічны, падзенне коштаў на нафту, так, гэта было. Але, я думаю, тым і большая заслуга Гарбачова, што фактычна на 85-й год у палітбюро, у самім, ён быў адзіны, хто, ну, вось пачаў рабіць хоць нейкія змены. Таму што все астатнія Грамыка, Ціханаў, Грішын, Слюнькоў, Раманаў, это были, так сказать, люди брежневской генерации, и Горбачев был брежневской генерации, але яны, так сказать, никаких зменаў не хотели. Яшчэ одно короткае пытанне да вас. Юрый у прыватнасці адзначыў, што адным з фактараў, які спарадзіў перабудову, было тое, што людзі расчараваліся ў камуністычнай ідэі. Але возьмем тагачасныя нацыянальна-дэмакратычныя адраджэнскія рухі. Возьмем Прыбалтыку, возьмем Беларусь, Украіну. Вось наколькі гэтыя рухі упісваліся ў канцэпцыю гарбачоўскай перабудовы або з ёй канфліктавалі? Я сказал бы так, что у выніку, конечно, гэта быў канфлікт, і канфлікт такі глобальны. Але сталі яны магчымымі, дзякуючы, як это не парадаксальна, Міхаілу Гарбачову. Я нагадаю, як у поўным варыянце называўся Беларускі народны фронт. Ён называўся Беларускі народны фронт за перабудову адраджэння. І сам Пазняк прызнаецца, што ягоны артыкул «Дарога на Курапаты», той самы артыкул этапны, які стаў этапным для гісторыі Беларусі, ён стаў магчымым дзякуючы вось гэтым зменам Гарбачова, канкрэтна 19-й партыйнай канферэнцыі. Проста нацыянальныя рухі ці ў Беларусі, ці ў балтыйскіх краінах, ці там у Грузіі, ва Ўкраіне, яны скарысталі вось гэтым паслабленнем, якое даў Гарбачоў. Але вось ужо сама гэтая ідэя суверэнізацыі, ідэя незалежнасці, яна, безумоўна, уступіла ў абсалютна такі сістэмны канфлікт з Гарбачовым, які, я гэтаму цалкам веру, да свайго апошняга дня у крэсле прэзідэнта СССР імкнуўся захаваць савецкую імперыю. Менавіта як імперыю. Хай бы ён там яе называў канфедэрацыяй, неяк інакш, але вось Савецкі Саюз он хацеў захаваць. Мы не. Давайте паслухаем, што думаюць менчукі.
Як вы ставіцеся да Михаила Горбачова? Адказваюць на пытанне корэспандэнта «Свабоды». Вроде он старался власть открыть крытую, широю, но немножко власть оборвалась у него, понимаете? Довели нас, что не стали мы жить так усердно и красиво, як он старался сразу сделать это. Отрицательно вообще. А чому? Ну, потому что развалил все. Ну, конечно, не он один там хватало. Хотели всех опануть, когда все работало. Конечно, там. Ну, и он тоже хороший лапоть. Вы знаете, затрудняюсь ответить на этот вопрос, потому что было много хорошего и много плохого. Что хорошее было? Ну, хорошее, что он дал свободу людям, как бы, демократию. Ну и в то же время развалил Союз. Это очень... Вы хотели протягивать жить в Союзе? Но я бы не хотела, я бы хотела немножко изменить, но не так. По-моему, с помощью его был развален Советский Союз, насколько я помню. Что значит разваленный? Ну, было в Вискулях, в Беловежской пуще подписано соглашение о, уже не существовании такой страны, как Советский Союз. Он мне не нравился и не нравится. Все. А чему? Ну, и не он правил, а жена его правила. Вот и все. Вы знаете, что очень положительно. Чему? Ну, во-первых, был какой-то переломный момент в нашей жизни, и началась, в общем-то, эта перестройка. Я думаю, что это было хорошо в свое время. Но уже как дальше, время покажет. Ці потрібна нова перебудова Білорусі? Вы знаете, что может быть и надо. Может быть и надо. Потому что не все так, наверное, хорошо в нашей стране, как кажется и как говорят по телевизору. Это точно. Ну, калегі, ваши каментары, якія пераважаюць ацэнкі, станоўчыя ці адмоўныя таго, што зрабіў Горбачоў? Ну, відавочна адмоўная. Большасць все ж таки кажуць, што яны ацэньваюць яго кепска, і адзін з матываў разваліў Саюз. Тут я магу часткова пагадзіцца з Сергеем, што і тады, і зараз нават былі розныя думкі. Это не тое, што ўсё грамадства там ці в 86-м, ці зараз у 2016-м, так бы мовіць, подзяляла вось это адчуванне, што так жыць нельга. Некаторыя вот люди, мы чулі, кажуць, што все класна працавала. Мне здаецца, што там такая прыйшоў нотка, Горбачоў, все разваліў. Што там такая нотка шкадавання. Мог бы разваліць, але не так. Але таксама вот цікава, калі там наша корэспандэнтка пытае, так вы хотели, каб застаўся СССР? Ну, нет. То есть в этом сэнсе у людзей было такое амбівалентнае стаўленне. Але вот і мне здаецца, што ўсё ж таки, як бы ў падтэксце, гэтага, правда, ніхто не гаворыць, але ў падтэксце это ёсць. Ну, прайграў. Як бы мовіць, беларусы не надта любяць тых, хто прыграе. Любяць ці не любяць, Сергей? Я прыгадаю слово паэта, вось лепшая рэакцыя на тое, што я пабачыў. «Пасіцесь, ціхія народы, вам ненавістен дух свабоды». Што ты гаворыш? Значит, развалил Советский Союз. Твой внук не воюет там недзе у гарачых кропках за того, что Беларусь атрымала незалежнасць. Какая у гэтага хлопца каша в галаве? Горбачоў паспрыяў віскулям. Па-першае, не віскулі, ужо, калі гаварыць, развалілі Советский Союз. Быў працэс суверэнізацыі, Беларусь атрымала незалежнасць у жніўні 91-го. Далей, это ўжо, так сказаць, была апошняя кропка. Вот просто бачыш, наколькі вось гэта звыродлівая ментальнасць, вынік гэтай 20-гадовай абсалютнай, нейкай такой і дэмаралізацыі, і поўнай адсутнасці, нейкай сістэмы, нацыянальнай сістэмы ў адукацыі. Людзі просто не ведаюць гісторыю. Для яго просто, можа, важна іншае, што тады было, зараз няма. Валер, ваше меркаванне. Вось у Беларусі вельмі часта можна сустрэць яшчэ вуліцы, там, Фрунзе, Орджанікідзе, Мяснікова і так далей. Ці ёсць шансы, што беларусы захочуць назваць нейкую вуліцу, плошчу імем Горбачова? Наконт вуліцы імя Горбачова цяжка казаць. Я бы паспрабаваў пракаментаваць вось гэтыя выказванні людзей. Я думаю, што стаўленне да Горбачова моцна залежыць ад той сістэмы каштоўнасці, якая існуе ў чалавека. Для людзей, для якіх важна свабода,
а яны станоўча ацэньваюць Гарбачова і наадварот. Людзі з таталітарнай імперскай свядомасцю, для якіх Савецкі Саюз быў каштоўнасцю, ну вось яны адмоўна ставяцца да Гарбачова, маўляў, усё разваліў. А што разваліў? Разваліў таталітарную сістэму, значыць, гэта плохо, гэта дрэнна. Ну, тут ўсё залежыць ад таго, якая сістэма каштоўнасцей у чалавека. Цяперашні час у Беларусі, прынамсі, не падобны на папярэднія гады. Вызвалілі палітвязняў, у цэнтры Менску мітынгі пратэсту, якія не разганяюць. Чыноўнікі-прапагандысты паказваюць пагоню пад пінжаком. Александр Лукашенко на днях заявіў, што Беларусь адышла ад лабавога супрацьстаяння з Еўропай. Апазіцыя па-рознаму спрабуе скарыстацца гэтымі магчымасцямі. Адны ўзмацняюць ціск на ўладу, іншыя імкнуцца супрацоўнічаць з ёй, прынамсі, з той яе часткай, якая выступае за перамены. Бачанне гэтай другой часткі выклаў нядаўна ў сваім дакладзе адзін з кіраўнікоў кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыеў. Адзін з самых яркіх ягоных сакавіцкіх тэзісаў пра тое, што падзел на ўладу і апазіцыю ўжо не актуальны. Кантрапункт, гаворыць Андрэй Дзмітрыеў. У сваім дакладзе галоўнай ідэяй было не падзел на ўладу ці апазіцыю, а тое, што сёння галоўнае пытанне, як могуць рэфарматары, пра якіх я казаў, нарошчваць сілу, каб сапраўды ўплываць на ўладу. Я бачыў, як спадар Навумчык параўнаў нас параўноўваў з БНФ канца 80-х, але насамрэч апазіцыю ў сённяшнім стане нельга параўноўваць з БНФ канца 80-х. Нам яшчэ толькі трэба прыйсці вось у той стан, у якім быў БНФ. Якраз такі пытанне сёння, што мы павінны зрабіць, каб прад'явіць грамадскі попыт на перамены, якія трэба рабіць захады, з кім аб'ядноўвацца. І вось у гэтым сэнсе падзел на апазіцыю ўладу з'яўляецца не самым галоўным, а галоўным з'яўляецца менавіта тое, ці здольныя рэфарматары, у якім бы лагеры яны не былі, нарошчваць сілу і прад'яўляць грамадскі попыт на перамены. Калегі, як вы ацэньваеце меркаванні і прапановы Дзмітрыева? Сергей, у прыватнасці пытанне да вас. Ці правільна я зразумела, што ён кажа, што цяперашняя апазіцыя як бы не дацягвае да таго ўплыву, які ў свой час меў БНФ? Ну, я скажу, что я не параўноўваў цяперашнюю апазіцыю, там «Гавары праўду» з БНФ у тым сэнсе, што я знайшоў некае падабенства. Наадварот, калі іх параўноўваць, падабенства я проста не бачу ніякага з БНФ, у всякім разе, конца 80-х, пачатку 90-х гадоў і з цяперашнімі структурамі, якія называюць сябе апазіцыяй. У сэнсе, што БНФ быў лепшы, больш уплывовы. Чаму нельга параўноўваць? Справа вось тут у чым. Тут нават справа не ў арганізацыях. Справа у тым, што быў іншы час. Вось тэорыя, скажем, Дмітрыева палягае на тым, што ёсць нейкая група рэфарматараў там у адміністрацыі ці ва ўразе. Это не за такія 30-40-гадовыя людзі на ўзроўні, можа быць, намеснікаў міністраў, хтосьці міністр, так сказаць, людзі на другіх ролях, калі так рэальна казаць. І з імі трэба супрацоўнічаць, як я сам сказаў, зараз нарошчваць сілы. У чым розніца паміж вось, допустим, яны ёсць. У чым розніца паміж тым, што было ў канцы 80-х гадоў? Справа ў тым, што тады вот на нізах у гэтых райках, яны не ішлі на кантакт. У райкамах, у абкамах такіх людзей практычна за рэдкім выключэннем не было. Але быў адзін чалавек наверсе, Гарбачоў. Ну, не адзін, конечно, быў Яковлев, ягоны паплечнік, быў Чарняў, ягоны памочнік, былі людзі. Да Чарняева звяртаўся Адамович з чарнобыльскімі сваімі зваротамі. І ты ведаў, як журналіст, я ведаў дакладна, што калі я не магу прабіць артыкул у Віцебскай газеце, скажем, за аднаўленне, за рэканструкцыю ратушы, калі я праб'ю ў маскоўскай газеце, то справа пойдзе. Так і было. Калі я надрукаваў артыкул у газеце ЦК КПСС «Савецкая культура», сітуацыя была вырашана. Словом, вы хочаце сказаць, што Москва была... Не Москва, зусім не Москва. Гарантам дэмакратызацыі? Менавіта Гарбачоў, рэформы ішлі зверху, імпульсы ішлі зверху. Што кажа Лукашенко? Лукашенко кажа, ніякіх рэформаў, ніякіх, так сказаць, рэфарматараў. І
мы бачылі, як так званая лібералізацыя была звернута 19 снежня 2010 года за одну ноч. І у мяне няма ніякіх гарантыў, я скажу больш, я хацеў бы вельмі памыліцца, але ёсць у мяне такое адчуванне, што вот і гэтыя працэсы, якія некаторыя называюць лібералізацыю нумар 2 ці дэмакратызацыі, таксама будуць згорнуты і згорнуты проста імгненна. Таму што Лукашенко па сваёй ментальнасці, ён чалавек, які не ўспрымае ні нацыянальнай каштоўнасці, ні каштоўнасці дэмакратыі. Валер, яшчэ пытанне да вас, таму што вы якраз грунтоўна аналізавалі даклад Дмітриева і нават ахрысцілі яго сакавіцкімі тэзісамі. Вось толькі што Сергей сказаў, што Лукашенко не Гарбачоў. Гэта усведамляе відавочна і Дмітрыеў. Вось на вашу думку, у сваім дакладзе ўсё ж такі ці дае ён ясную стратэгію, як жа правадзіць рэформы, калі кіраўнік кажа, што рэформы нам не патрэбныя? Ну, там шмат тэзісаў, і па кожнаму тэзісу можна спрачацца, можна аналізаваць. Там, хутчэй, некае такое намацванне ідэяў, чым некая дакладная стратэгія пераменаў. Сапраўды, тут я згодзін з Сергеем, прынцыповае адрозненне сённяшняй беларускай сітуацыі ад той сітуацыі перыяду гарбачоўскай перабудовы, што гэтая перабудова была рэвалюцыя зверху, якая была актыўна падтрымана знізу. Сёння ў Беларусі зусім іншая сітуацыя. Тут хутчэй ёсць некая актыўнасць знізу, прычым менавіта з гледзяшча, так сказаць, палітычнай апазіцыі, якая мае, можа, нейкіх патаемных саюзнікаў ва ўладных структурах. Але на самым верху не рэвалюцыянер, а хутчэй кансерватар, які спрабуе гэтую сістэму закансерваваць. Скажыце, калі ласка, як вы думаеце, чаму Дмітрыеў не называе ніводнага імя рэфарматараў, акрамя Тацяны Караткевіч? Якія гэта таемныя рэфарматары ва ўрадзе, дзе яны? Я думаю, што некаторыя прозвішчы вядомы, той же Кірыл Руды, які, у прынцыпе, публічна кажа, разважае пра рэформы. Таму я не думаю, што тут прозвішчы прынцыповыя. Прынцыповае пытанне, наколькі яны ўплывовыя і ці могуць яны на нешта ўплываць. Вось у чым праблема. Дякую, Валер. Юра, і я вам хочу прапанаваць рэагаваць на закід Сергея Навумчыка, які выказаў меркаванне, што вось гэта беларуская адліга, спроба перабудовы вельмі хутка закончыцца. Такое мы ведаем і ў савецкай гісторыі. Былі адлігі, былі замаразкі. Як надоўга гэтая адліга? Видите, вось Сергей сказаў слова гарантыі. Як казаў Астап Бендер, 100% гарантыю дае на агул толькі страхавы поліс. Больш таго, я бы сказаў, як пойдзе працэс, і гэта якраз часы перабудовы паказалі, это насамрэч залежыць ад людзей. І не толькі наверсе, но і, так бы мовіць, унізе. Вось, мне здаецца, што, на мой погляд, па меншай мере падыход, які агучыў Андрей Дмітрыеў, як мінімум мае права на існаванне. І калі ён казаў, што цяперашняя апазіцыя это не БНФ канца 80-х гадоў, я думаю, ён меў на ўвазе вельмі простую рэч. Тады БНФ выводзіў на вуліцы дзесяткі тысяч людзей. І, магчыма, калі б зараз на плошчах стаялі дзесяткі тысяч людзей, то Андрей Дмітрыеў казаў бы іншае. Дзесяткаў тысяч людзей, як мы бачым, па факту, на плошчы няма. Акрамя Юрий, прабачце, вот існуюць две стратэгіі. Мікалай, Статкевіч, Шумченко выводзяць прадпрымальнікаў на плошчы. Дмітрыеў, Караткевіч ратуюць за тое, што трэба ісці на перамовы. Якая стратэгія? Чаму две стратэгіі? Якая стратэгія мае шансы? Між іншым, Шумченко таксама ідзе на перамовы. Да рэформаў. Але я яшчэ раз кажу, Шумченко таксама ідзе на перамовы, і ён вядзе перамовы, і можа больш эфектыўна, чым. Але, на мой погляд, так бы мовіць, і той падыход мае права на існаванне. Вот калі мы прыгадаем часы перабудовы, то тады таксама былі, скажем, людзі, это знакаміты ліст 10 дысідэнтаў, там Буковскі, Аксёнаў, хай Гарбачоў прадставіць доказы, дзе яны пісалі прыкладна тое, што вот зараз сказаў Сергей. А дзе як бы вызваленне ўсіх палітвязняў, а дзе сапраўдная свабода, Гарбачоў, маўляў, это нейкія пацёмкінскія вёскі, а былі людзі, як, скажем, Егор Яковлев, рэдактар маскоўскіх новостей, Віталій Каротіч, з лозунгам «Дапаможам Гарбачову». І яны, так бы мовіць, тымі, дарэчы, я нагадаю, дзяржаўнымі СМІ, яны
уплывали на советское грамадство, раскартухвали его, можа больш, чым, я упэўнены, што значна больш, чым аўтары вось этих, так бы мовіць, лістоў «Хай Гарбачоў прадставіць доказы». І в этом сэнсе, ну, як бы нікому нічога не гарантавана. Ні, умоўна кажучы, там Шумчанку Статкевічу, ні Дмітріеву, і тое ёсць пэўная рызыка. І, як бы мовіць, ну, а жыццё пакажа, хто меў рацыю. А я скажу одну ремарку, что, скажем, в 88-89 годзе, калі яшчэ не было гэтых 100 тысяч людей на вуліцах, ну, БНФ, Пазняк, скажем, Ткачоў не ходили в ЦК КПСС в отделы ЦК, вместе там, я не знаю, с Савелием Павловым, с Иваном Антоновичем, не ходили. А я знаю, что ходили. Не ходили, ніколі Пазняк у ЦК КПБ не был. А вось калі яны вывезли, сапраўды, 100 тысяч людей на вуліцы, запатрабавалі эфир и эфир далі. Вот тады был ціск на народ. Словом, гісторыя паказвае, для того, каб ісці на перамовы, трэба мець за сабой сілу. Гэта адназначна Пазняк в ЦК КПБ да Соколова, да Печенникова не хадзіў. Ну, а зараз у зоне свабоды улоў беларускага сеціва, які збірала Кацярына Андрэева. Што найбольш хвалявала Байнет на гэтым тыдні? За 20 евро у любую краіну. Такой акцыяй Белавія адзначыла свае 20-годдзе. Цягам 5 сакавіка на сайце авіакампаніі можна было набыць танныя квіткі па ўсіх рэгулярных напрамках. Праўда, са зборамі атрымлівалася даражэй за анансаваны кошт. Вось так Радыё Свабода агучыла працэс пакупкі квіткоў. Неўзабаве сайт завіс, чым выклікаў абурэнне аматараў вандровак. Паводле каментаў, як толькі людзі збіраліся аплаціць квіток, на сайце раптам скончвалася сесія. Акцыі няма, ёсць непрацоўны сайт і расчараваныя пасажыры. Пакуль адзіны, хто паляцеў, гэта сайт Белавіі. Такія водгукі можна было ўбачыць на афіцыйнай старонцы авіякампаніі ў Фейсбуку. Праўда, многім карыстальнікам пашасціла, і яны набылі свае квіткі. Карыстальнікі сетак, як заўжды, адрэагавалі на падзею шквалам фотажабаў. Пераканаўча просім не пакідаць Беларусь. Белавія. Ёсць акцыі круцей за Белавію. Увага! Цяпер у Беларусі кожны можа выказвацца як захоча, і нічога яму за гэта не будзе, паведаміў Александр Лукашенко. Аказваецца, беларусы маюць права выказваць уласнае меркаванне. Праўда, рабіць гэта трэба ў належных месцах. Паводле кіраўніка краіны, як толькі тыя прыходзяць на працу, то мусяць зашыць сабе рот. А з вами быў Улоў сетак і Каця Андрэева. Да сустрэчы! Калегі, цяпер пытанні Байнету да вас. Сяргей, 8 сакавіка – гэта камуністычнае свята ці якое? Ну, яно сапраўды мае камуністычныя вытокі, Клара Цэткін, там Роза Люксембург і так далей, хаця яно стала сусветным. Але вот я прыгадываю, калі я у школе віншаваў сваіх аднакласніц, я менш за ўсё думаў, ці яны акцябряты, ці піянеркі, ці камсамолкі. Хаця скажу, што, скажем, ну, маці, сестру, жонку, там, сябровак, я все ж таки віншую найперш з днём народзінаў, з Новым годам. Ну, а сёлета жонцы вы купілі букет? Ну, конечно. Але подумал перед этим, что сказать. У меня справа в том, что у меня поміж 8 сакавіка и днем народзінам там розница 2 дні, так что приходится 2 куплять. Двойчы раскашаліцца. Юрый, гераіняй жанчынай на гэтым тыдні была украінская лётчыца Надзея Саўченко. Як вы думаеце, ці абмяняе Расія палоненых расійскіх салдатаў на Надзею Саўченко? Я меркую, што так. Я меркую, што ўрэшце рэшт
як бы, ну, голова Савчанкі Пуціну не патрэбна. Это толькі цяжар. Зараз яны як бы фармальна вытрымліваюць всю працэдуру. Як Лукашенко казаў адносна палітвязняў. Да? Хай яны там напішуць, хай сядзяць. Але ўрэшце рэшт я бы сказаў, што я меркую, што ён пойдзе на гэты абмен, як бы, ну, з аднаго боку захаваўшы твар, ён яе не проста, так бы мовіць, выпусціў пад ціскам, а вот абмянял на рускіх людзей, на рускіх салдат. Я думаю, што, ну, па меншай мере это выглядае вельмі імаверным. Валер, і пытанне да вас. Ці памене поток уцекачоў у Еўропу пасля таго, як еўразвяз дамовіўся з Турэччынай? Ну, думаю, трохі паменее. Ўсё ж такі ад Турцыі вельмі шмат залежыць, што рабіць з гэтымі уцекачамі. Але тут існуе іншая праблема. Справа ў тым, што шмат уцекачоў едзе ў Еўропу не праз Турэччыну. Шмат уцекачоў з паўночнай Афрыкі. І таму тут трэба прымаць нейкія іншыя рашэнні, каб прадухіліць новыя плыні, новыя патокі гэтых уцекачоў з арабскага свету. І апошняя рубрыка нашай перадачы «Азбука свабоды». Сергей Дубавец пра падставовае паняцце жыцця, пра свабоднага чалавека ў спыненым часе. Кожны час стварае свае вобразы вечных пытанняў добра і зла, з якіх складаецца адметная этыка тваёй эпохі. І ўрэшце галоўнае яе пытанне – як жыць. Пра гэта наша азбука паводзінаў або азбука свабоды. За кожнай літарай сітуацыя, роздум, парада. Сёння літара «Б» і эсэ на тэму «Як бараніцца». Людзі, якія прыязджаюць да нас з захаду Еўропы ці са штатаў, са здзіўленнем расказваюць, што тамтэйшыя насельнікі ведаюць па 20 пакаленняў сваіх продкаў. А ў Менску вы лёгка сустрэнеце таго, хто не ўспомніць, як звалі прадзеда і з якой мясцовасці ягоны род. Ну, якія яму правы чалавека? Рэстытуцыя ў Беларусі немагчымая, ведаеце чаму? Не таму, што ўлада ніколі на гэта не пойдзе, а таму, што ніхто не захоўвае доказаў колішняй уласнасці сваіх продкаў. Больш за тое, нікому ў галаву не прыйдзе звярнуцца ў архіў. Бываюць выключэнні, але правіла выглядае менавіта так. І тое, што большасць беларусаў называюць сябе беларусамі, у сэнсе самаідэнтыфікацыі, значыць не больш як бірка на назе. Беларусы сябе беларусамі не знаюць, не ўсведамляюць, бо гэтага не патрабуецца ў іхным жыцці. Маторыка, інстынкты, фізіялагічныя патрэбы – вось чаго найперш патрабуе ад беларуса ягоны начальнік. Ёсць яшчэ субардынацыя. Стой там, дзе паставілі. Але субардынацыя не самаідэнтыфікацыя. Ёсць яшчэ нейкія асновы этыкі, якім вучылі ў дзяцінстве, якія ў даросласці ператварыліся ў правіла быць як усе, не горшым за іншых, не высоўвацца за межы функцыі. Але быць як усе не значыць быць знаёмым з самім сабой. Такім роздумам мы падсумоўваем сённяшнюю дыскусію, якой мы гаварылі пра тое, з якіх імпульсаў узыходзяць перамены. Ці патрэбны яны беларусам і беларускаму лідару? І дзе ж знаходзяцца тыя рэфарматары, якія могуць выканаць у Беларусі місію Гарбачова? Гэта пытанні, пра якія кожны тыдзень мы думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.